Евангелие паводле Мацвея. Вучні падышлі да Езуса і сказалі яму: «Навошта ты гаворыш ім у прыпавесцях?» А ён адказаў ім: «Таму што вам дадзена пазнаць таямніцы валадарства нябеснага, а ім не дадзена. Бо хто мае, таму дадзена будзе, і атрымае удосталь, а хто не мае, у таго адымецца і тое, што мае. Таму я гавару ім у прыпавесцях, бо яны глядзяць, а не бачаць, слухаюць, а не чуюць і не разумеюць. На іх спаўняецца прароцтва Ісаі, якое кажа: слухаць будзеце і не зразумееце, і вачыма глядзець будзеце і не ўбачыце. Бо абрасло тукам з сэрца народу гэтага, і вушамі з цяжкасцю чуюць, і вочы свае заплюшчылі, каб не ўбачыць вачыма, і не пачуць вушамі і не зразумець сэрцам, і не навярнуцца, каб я вылечыў іх. Але шчаслівыя вочы вашыя, таму што бачаць, і вушы вашыя таму, што чуюць. Бо сапраўды кажу вам, многія прарокі і справядлівыя хацелі ўбачыць тое, што вы бачыце, і не ўбачылі, і пачуць тое, што вы чуеце, і не пачулі.